У наших з Ірландыі гісторыях мноства падабенстваў. Глядзіце, страта незалежнасці, доўгая барацьба за свабоду з усходнім суседам, няволя, голад, тэма сялянская нібыта нацыі, выгнання з гарадоў, зніклая мова, бульба і алкаголь. Урэшце, тэма магутнай вялікай эміграцыі. У самой Ірландыі, напрыклад, зараз жыве 5,4 мільёна чалавек, а па ўсім свеце 70-80. Мы канал «Заглядне сонцам». Сёння давайте паразважаем, які ірландскі досвед можа быць для нас цікавы і карысны. У гэты вельмі хочацца верыць прыўкрасны дзень, ёсць ідэя нагадаць вам пра базу. Якасная вышэйшая адукацыя можа змяніць вашае жыццё ці закласці падмурак перспектывы інтэнсіўнага росту і асобы, і кар'еры. Якасная вышэйшая адукацыя гістарычнага профіля – гэта агулам нешта пра будучую бяспеку. Таму спяшаюся ажно валасы назад, усе, якія маю, распавесці пра праграму «Гісторыя Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту». Яна злучае гісторыю ўсходняй Еўропы і Беларусі з глабальным кантэкстам і тэхналогіямі, а таксама дае моцную базу тым, хто хоча бачыць шырэй і глыбей у акадэміі, у медыа, у сферы культуры, у жыцці ў цэлым. Па сутнасці, з адпаведным дыпломам на ручках вы зможаце займацца працай, якую ў шырокім сэнсе прынята лічыць хобі, то бок толькі ў адпачынку і за свой кошт. А тут вы атрымоўваеце заробак і чытаеце кнігі, шукаеце адгадкі на вельмі цікавыя пытанні, наведваеце музеі і незвычайныя месцы. Вось базавая інфа. Бакалаўрыят 4 гады 8 семестраў. Мова навучання беларуская, руская, ангельская. Падчас вучобы дадаткова выкладаецца польская і літоўская. Для студэнтаў праграмы прадугледжаны стыпендыі. Форма навучання пастаянная, вочная. Ёсць магчымасць атрымаць 100% пакрыццё платы за навучанне па выніках кожнага семестра праз грант. Таксама можна атрымаць грант ужо пры паступленні, даслаўшы партфоліа сваіх лепшых дасягненняў. Без испытаў, толькі сумоўе. Падрабязней пра праграму і паступленне па спасылцы ў апісанні гэтага відоса. Давайце прагнуць ведаў і глядзець гэты ролик далей. У 17 стагоддзі у ВКЛ тусіла шмат ірландцаў-наёмнікаў. Іх называлі дзікія гусі, wild geese. Магчыма, вы ведаеце ці нават пілі віскі з адпаведнай назвай. Тыпу пералётныя птушкі, то тут, то там. Гэта такія эфектныя, як мінімум, чувакі, бо махнатыя, а часта яшчэ і амаль голыя, у плашчах ды з двуручным мячом. Ну, сапраўды ўражвае. Гэтыя вось самыя найміты файціліся за нас у тым ліку ў войнах з Масквой. Напрыклад, у 1633 годзе ротмістр Эрнест Александр Батлер камандаваў цэлым аддзелам, это 600 чалавекаў драгуноў у смаленскай кампаніі. Палова ірландскіх афіцэраў на нашых тэрыторыях мела прозвішча Батлер. Праблема з тымі наймітамі была бадай толькі адна. Калі мужчыны не атрымлівалі заробак, які ім абяцалі, яны шчасліва пераходзілі на бок ворага. Just a business. У ВКЛ абжыліся розныя шляхецкія роды з ірландскімі каранямі. О'Руркі, зноў вітанне майму лахапеду, О'Брайены і іншыя. Часта іх блыталі з шатландцамі, таму ўсіх разам называлі шкотамі ці шотамі. Адсюль і прозвішча беларускі шота ці шот. Вось все адтуль. А яшчэ у караля Яна Сабескага быў лекар Бернард О'Коннор. Ён напісаў кнігу The History of Poland in Several Letters. Там было не толькі пра стан гігіены ў Рэчы Паспалітай. Спойлер, гігіена была ну такое сабе, але, напрыклад, і пра чалавека-мядзведзя з пушчаў літоўскіх. Гэта гісторыя пра Маўглі, узгадаванага мядзведзямі ў нашых першабытных пушчах. Вось такая цікавая гісторыя. Пра гэта пісалі і іншыя мемарысты, таму ірландзец не выдумаў, а проста спісаў быль, у дужках зразумела пра наш мядзвежы кут. Зноў ж такі ў дужках. Ірландцы наогул цікавіліся нашым краем. Даволі шчыльна цікавіліся. Вельмі любілі Станіслава Аўгуста Панятоўскага ды Тадэўша Касцюшку. Прыкладна адначасна паўсталі нашы першыя палітычныя партыі. Грамада ў нас і Шин Фейн у іх. У перакладзе з ірландскага Син Фейн гэта мы самі. Вельмі цікава гучыць. Тая іх партыя нейкі час была гаварыльняй проста пад піва, ну такой сеткай палітычных клубаў, і толькі пазней уже пачала рэальна на штосьці ўплываць. Глядзіце, у выніку у 1905 годзе на з'ездзе сацыялістаў у Фінляндыі нашы палітыкі з грамады закрышыліся з ірландцамі. Тыпу роднасныя мы ўсе душы. Антону Луцкевічу ірландцы падарылі значак шэмракам, трыліснікам, ды нават заданацілі бабос на выдавецкія праекты. Дзякуем вялікі. Давайте хутенька. Мы ганарымся, насамрэч ганарымся нашым праектам, бо беларусы актыўна данацяць на яго і дапамагаюць яго рабіць. Калі вы хочаце далучыцца да каманды нашых фундатараў, адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. Нагадую, што любая дапамога нам прыдасца. Дзякуем вялікі, паляцелі ранейрам у відос пра Ірландыю.
Зусім не сацыяліст, а агулам землеўласнік Роман Скірмонт, будучы дэпутатам першай расійскай дзярждумы, спасылаўся на ірландскі досвед, кажучы пра рэформы аграрнага сектара, мірны так званы пераход, аднаўленне адносінаў, каб селянін спакойна завалодаў зямлёй без аніякай рэвалюцыі. Гэта ўжо 1906 год. Таксама Скірмонт казаў пра ірландскі досвед у моўным пытанні. Цытата. «Значная большасць іх, то бок ірландцаў, размаўляе па-ангельску, меншасць захавала кельцкую мову. Тым не менш, нацыянальнае адзінства застаецца непарушным». І ўжо будучы прэм'ерам БНР у 1918 годзе, Скірмонт зноў узгадваў ірландцаў у кантэксце зямельных рэформаў, якая задаволіла земляробаў і не пакрыўдзіла землеўласнікаў. У першую сусветную падобная тэма. Ірландцы тапілі за тое, што нефіг ваяваць за Брытанію, якая іх насамрэч прыгнятае. Тое самае і беларусы разважалі, якога ражна нам ваяваць за Россию. У студзені 1919-го шынфейнаўцы абвяшчаюць незалежнасць Ірландыі. Канешне ж, брытанцы падавілі ўсё гэта максімальна брутальна. 60-тысячная армія, азлобленая за гады Першай сусветнай вайны, зрабіла сваю справу. Ірландцы партызанілі. Усё скончылася ў 1921 годзе мірнымі перамовамі з удзелам брытанскага прэм'ера Ллойд Джорджа. На хвілінушку, на той момант гэта адзін з самых уплывовых людзей у свеце. З гэтай нагоды у Владзімір Самойла, хросны бацька Янка Купалы ў літаратуры, надрукаваў у 1921 годзе артыкул «Ад беззямельнага батрацтва да дзяржаўнай незалежнасці». Там такі натхняльны тэкст, каб на прыкладзе Ірландыі разварушыць малаверных беларусаў. Тыпу «Гоў, усё магчыма». Як мы бачым, практыка працягваецца да 21 стагоддзя. Ну і ўрэшце, з ірландцамі беларусы сутыкнуліся ў ЗША, у Чыкага, дзе ў 1920-х было дафігішча беларусаў, мы шмат перасякаліся. У 1924 годзе беларус з Дэтройта пісаў у віленскую газету. Людзі, якія ўжо сталі пад сцяг адраджэння і вызвалення Беларусі, вераць, што па прыкладу ірландцаў, палякаў, чэхаў, нашае грамадства у дыаспары спомніць свой грамадскі абавязак перад мнагапакутнай бацькаўшчынай. Ну і яшчэ апошні прыклад пра нашы кантакты. У 1920-х годах ірландская свабодная дзяржава ў сувязі з неўраджаем папрасіла прыслаць ім беларускія кніжкі па земляробству. Бо у нас тады наркамам земляробства працаваў такі прыкольны чэл Зміцер Прышчэпаў. З беларускай мовай было складана ў плане пераклада, таму ім, ірландцам, маецца на ўвазе, выслалі рускамоўныя выданні «Сельское хозяйство Белорусской ССР» и «Мероприятия по его восстановлению». Менск, 1925 год. Працы Прышчэпаў у БССР пасля былі забаронены. Сам ён арыштаваны і, на жаль, памёр у турме. А недзе ў Ірландыі у нейкіх кнігасховішчах верагодна і па сёння захоўваюцца тыя ягоныя працы. Давайте добьемся и просягнем далее. У 432 годзе святы Патрык, дарэчы, ураджэнец з Брытаніі, распаўсюдзіў хрысціянства сярод ірландцаў. Так, гэта той самы святы Патрык, на гонар якога у нас сёння адбываецца дзень святого Патрыка. У іх таксама ўсё пачынаецца са святых і асветнікаў, як у нас ёсць Ізяслаў, Ефрасіній, Кірыла Туровскі. У далейшыя гады Ірландыя стае мега-хабам хрысціянскай культуры, бо там дахалерышча манахаў, якія славіліся у тым ліку ілюстрацыямі для кніг. Продкі ірландцаў, кельты, іх мова старажытная і складаная, дужа розніцца ад ангельскай. У 10 стагоддзі ў іх, як і ў нас, у прынцыпе, час вікінгаў, якія прыехалі, заклалі гарады, у тым ліку Дублін, і пачалі там панаваць. Калі замяніць Дублін, напрыклад, на Полацак, зноў атрымліваецца беларускі кейс. Выспа падзеленая на 5 каралевстваў, як і ў нас былі адпаведныя княствы. Ну і вже з 12 стагоддзя ў справу ўваходзяць англасаксы, якія патроху ваююць і падпарадкоўваюць востраў сабе. Гэты працэс расцягнуўся на доўгія стагоддзі. Раз за разам брытанцы заваёўваюць выспу, у выніку атрымліваецца тэрор, высяленне і канфіскацыі. Але ірландцы ўвесь час партызаняць і падымаюць мяцяжы. І ўсё паўтараецца паколь. У выніку ірландцаў высяляюць з гарадоў, яны стаюць, так бы мовіць, калгаснікамі. Зразумела, што калгаснікаў у дужках. Адпаведна, і мова маргіналізуецца. Зараз на ёй штодня гавораць 7% насельніцтва, а 60% жыхароў яе ўжо нават не разумее. Вось вынік. 500 год вынішчэння мовы, найперш пісьмовай, кніжнай, а пасля і вуснай, бо што лагічна, яна ставала непатрэбнай. Ну, а частка іхнай шляхты прымае ангельскасць, бо гэта тупа выгадна. Тут яшчэ цікавы момант з рэлігіі. Пры Генрыху VIII брытанцы стаюць пратэстантамі, шатландцы таксама, а вось ірландцы такія трымаюцца сябе спакойна каталістам. Ад таго часу, 16 стагоддзя, каталіцкасць і касцёл стаюць не толькі маркерам ірландцаў, але і моцным аб'яднаўчым фактарам на радзіме і за мяжой. Ірландзец
Ірландзец значыць каталік. Быў у ірландцаў і свой крывавы потоп 17 стагоддзя. У 1641 годзе у Ірландыі жыло 1,5 мільёна чалавекаў. У 1652 засталося 850 тысяч. Дзякуй, зразумела, які дзякуй брытанцам. Прычым з тых 850 тысячаў, якія засталіся па выніку 150 тысячаў, гэта ангельскія і шатландскія новаперасяленцы, то бок каланісты. І бонусам пераслед за веру, вынішчэнне мовы і, што важна, у ірландцаў забіраюць зямлю брытанскія ленд-лорды, землеўласнікі. Зверху падае на гэта ўсё алкагалізацыя. На жаль, тое, што нас таксама аб'ядноўвае. То бок, ірландская традыцыя насвінячвацца ў пабах, а таксама Irish drinking songs – гэта не ад добрага жыцця насамрэч. Бо дэпрэсуха, хоць песню у ірландцаў і весялейшай за нашай. Дастаткова памяняць паб на карчму ці шынок, цалкам атрымліваецца зноў беларуская карціна. Хаця, зноў ж такі, нагадваю, тут у ірландцаў была свая цікавая фішка. У тых п'яных песнях было не толькі пра бытавуху і цяжкую долю, але і пра нацыянальных герояў, Fighting Irish. Ірландцы яшчэ з 17-18 стагоддзя пачынаюць бадзяцца па свеце. Адсюль і тыя дзікія гусі, якія даляталі аж на ВКЛ, пра якіх было ў самым пачатку гэтага відоса. Цікава, што ў 1778 годзе падчас вайны за незалежнасць паўночна-амерыканскіх калоніяў там ваяваў шматтысячны корпус ірландскіх валанцёраў. Цэлая армія. Магчыма, таму яны і любілі нашага Касцюшку, бо той недзе побач ваяваў і будаваў амерыканскім крэпасці, а сабе кар'еру. У 1691 годзе Саюз злучаных ірландцаў United Irishmen рыхтуе рэвалюцыю, каб стаць самастойнай рэспублікай. Брытанцы ідуць на лібералізацыю, адмяняюць пераслед каталікоў, але ўсё адно не адпускаюць са сваіх сініх рук выспу, бо любімую не аддаюць. Пішуць, што падпольная сетка ірландцаў налічвала аж на 500 тысячаў чалавек. Нацыя партызанаў проста. У 1798 годзе было паўстанне. Ірландцам дапамаглі французы, але Брытанія зноў ж такі перамагла. Ірландыя стала часткай злучанага каралевства UK. У 1801 годзе быў падпісаны адпаведны акт аб інтэграцыі. Парламент ірландцаў аб'яднаны з парламентам United Kingdom. І вось што атрымалася. Мова выцісняецца. Усім кіруюць брытанцы. 86% насельніцтва занята ў сельскай гаспадарцы. І што ж яны вырошчваюць? Зразумела, што бульбу. Танная культура, каб пракарміцца. 1845 год, 1849 год, знакаміты бульбяны голад. Найгоршы чорны 47 год. Бульба бадай што монакультуру, таму ейная хвароба, звычайная на сённяшні момант фітафтора, справакавала голад, і амаль што апакаліпсіс. Памёр 1 мільён чалавек без аніякай вайны, тупа з голаду. Яшчэ 1 мільён з'ехаў. Бяда была ў тым, што Ірландыя на той час сыравінны прыдатак Брытаніі, і брытанцы на той голад не звярталі аніякай увагі, а лендлорды працягвалі высяляць арендатараў з землю. Да ўсяго іншага дадаліся тыф, цинга, дызентэрыя, карацей, флэш-раяль з усяго кепскага, што магло адбыцца. І вось ён эфект даміно. Каланіяльная эканоміка, голад, хваробы, эміграцыя, пусты востраў, выспа. Просто уявіце, з 1846 года па 1851 за мяжу з'ехала 1,5 мульта чалавек, у асноўным, зразумела, у ЗША. То бок, як нашы беглі ў Сібір, так яны беглі ў ЗША, толькі больш масава. 1841 год, насельніцтва Ірландыі больш за 8 мільёнаў чалавек. 1901 год, 4,5 мільёна чалавек усё насельніцтва выспы. Ірландцы, канешне, увесь час муцілі нейкае падполле. У іх былі розныя брацтва, феніі, рыцары месячнага святла, карацей, нацыя не толькі партызанаў, але і паэтаў. Паралельна ішла праца ў парламенце Брытаніі, бо там жа былі ўсё ж такі ірландцы. Яны тапілі за аўтаномію і зямельныя рэформы. Такога лобі у беларусаў, на жаль, ніколі не было. Яшчэ перад першай сусветнай брытанскай парламент прыняў закон пра аўтаномію Ірландыі, які меў уступіць у сілу па заканчэнні вайны. Але нацыянальны рух раскалоўся. Палова, ок, супер, давайте эвалюцыйна все рабіць. Іншая частка, не, толькі поўная незалежнасць. У выніку ўвесну 1916 у Дубліне паўстання. Занялі цэнтр горада. Рэальныя вулічныя баі з брытанскімі войскамі. Але зразумела, што зноў ж такі брытанцы все падавілі. 1919 год. Новы віток вайны за свабоду. У выніку ірландцы атрымліваюць статус дамініёна. Але з гэтым не ўсе згодныя зноў ж такі. Паміж двумя сусветнымі войнамі ірландцы крок за крокам дамагаюцца незалежнасці. Выціраюць канстытуцыі згадкі пра брытанскага монарха, адмяжоўваюцца. Нават назву ў 1937 годзе мяняюць. Вось мы зараз выведзем, як гэта называецца менавіта па-ірландску, а не па-ангельску. І трэба разумець, што ангельскі варыянт гэта як для нас Беларусія. Вось такая гісторыя. Урэшце, у 1949 годзе
Ірландыя абвешчаная незалежнай рэспублікай і выходзіць з брытанскай садружнасці. Дарэчы, што цікава, Канада ці, напрыклад, Аўстралія, там засталіся да гэтага часу ім нібыта норм. Далей уже далучэнне да еўразвязу і ўсё такое. Карацей, малайцы, даціснулі. Я думаю, што ірландская рэспубліканская армія такі самы сусветны бренд, як Святы Патрык, піва Гіннес ці вось ужо Ryanair авіякампанія. Іра стартавала яшчэ ў вайну 1919-21 гадоў. У тую вайну ірландцы дамагаліся свабоды, але Ольстер, гэта 6 графстваў на самай поўначы, застаўся ў брытанскай кароне. Большасць насельніцтва там пратэстанты, але этнічна абрытаненыя ірландцы, з такімі ж прозвішчамі, як і нарэшце ўсёй выспы. Калі ў вёсках надалей жылі каталікі, дык у гарадах па тыпу Белфаста пратэстанты. Цікава, што калі Ірландыя ў 49-м выйшла з-пад брытанскага кантролю і была прызнаная ААН нават, узровень жыцця там надалей быў вельмі нізкі. А вось у тым Ольстэры значна лепшы. Была мяжа, праз якую туды-сюды ганялі кантрабанду. Меўся парламент Паўночнай Ірланды, але закон быў так прапісаны, каб дэпутатамі ставалі пратэстанты. То бок, нават калі ты багацейшы, але каталік, усё адно ты чалавек другога гатунку. Ну і юрыстамі або палісменамі ставалі пераважна пратэстанты. Такі вось дысбаланс і база для канфлікту, які мусіў выбухнуць. У 1960-х канфлікт ужо немагчыма было хаваць. Адбыўся той самы выбух. Ён выплеснуўся на вуліцы. Маніфестацыі, разгоны, сутычкі. Прычым і каталікі, і пратэстанты мелі свае парамілітарныя арганізацыі. Ірландцы пачалі ўспрымаць Іра як сваіх абаронцаў, таму актыўна данацілі, падтрымлівалі. Урэшце быць у Іра стала модна і крута. Апагей гэта крывавая нядзеля ў 1972 годзе. Блады Сандэй у Дэры. Там падчас сутычкі загінула 13 чалавек. Людзі уцікалі ад паліцыі, а па іх стралялі. Ну і пачаўся каперус. Тэрор брытанцаў, вобшукі, рэйды, арышты, ператрусы, інтэрнаванні і палітычныя вязні. Прычым ты мог трапіць за краты тупо па падазрэнні, нават без усялякага злачынства. Канечне, закруцілася тэма помсты, калі тваіх сяброў ці блізкіх пакрыўдзілі. Ты ідзеш у Іра ці данаціш на Іра. Таксама паўстала культура пакутнікаў, якіх малявалі на графіці-муралах і пра іх яшчэ і спявалі песні. Таму ўсё гэта максімальна распаўсюджвалася і усталёўвалася. Іра, безумоўна, не анёлы. Увесь арсенал партызанскай вайны імі карыстаўся. Напрыклад, дзяўчаты знаёміліся з брытанскімі жаўнерамі ў пабе, ехалі на кватэру, а там замест секасу іх чакалі пацаны з Іра і расстрэльвалі тупа ў лоб. Ірландцы мініравалі машыны, уваходы дамоў, забівалі родных сваіх ворагаў. У арсенале Іра былі не толькі выбухоўка, пісталеты і аўтаматы, але нават агнемёты. Быў нават замах на Маргарет Тэтчер, прэм'ерку Великабрытаніі на той момант, але тая праз выпадак уратавалася. Давайте паразмаўляем пра тое, хто падтрымліваў Іра. Агромная ірландская дыаспора з усяго света, найперш ЗША. Там у ірландцаў ужо была свая мафія, між іншым. Таксама Каддафі. Цікавы паварот, канешне, красовер. Бо ён проста не любіў Лондан і ўвесь калектыўны захад. Часта выбухоўкі ў партызанцам былі сапраўды лівійскія. Ну і, канешне ж, СССР дасылаў сваю зброю. Аўтаматы Калашнікава, праўда, не наўпрост, а праз Кубу. А таксама тапіў публічна, маўляў, глядзіце, як у Брытаніі парушаюцца правы чалавека. Савецкія прапагандысты напісалі пра тое просто купу кніжак. Агулам, з канца 60-х да 1998 года у Ольстэры палегла прыкладна 3500 чалавекаў. З іх 1800 брытанскія вайскоўцы. Лічба вельмі прыблізная, а не пра ўсё дагэтуль вядома. Потому што з них чалавек, і ўсё. Кожны, можа, амаль што кожны чуў вядомую песню гурта Крэнберіс «Зомбі». Там акурат пра гэта, пра танкі, смерць, зброю. Ну і тыпу, все мы стаем зомбі, бо гэтаму кругазвароту гвалта няма пачатку і канца. Ніхто ўжо не памятае, з чаго ўсё пачалося. З гэтай безвыходнай сітуацыі толькі ў 90-е нарадзіўся сякі-такі план стабілізацыі, праз, зразумела, рэферэндум. У 98-м адбыліся Белфасцкія угоды, пагадненне аб міры. Фармальна гэта канец вайны. Як яно спрацавала, і тут, магчыма, вопыт бы прыдаўся беларусам. І ці яно спрацавала агулам. Глядзіце, усе дзяржаўныя інстытуты Паўночнай Ірландыі распускаліся. І перазагружаліся. Не толькі паліцыя, зразумела, найперш яна, але таксама суды і мясцовая ўлада. Іра складала зброю ў абмен на амністыю. Большасць палітычных зняволеных выпусцілі. Ольстер заставаўся ў Брытаніі, але мяжа здымалася. Ездзі, куды хочаш, не патрэбна кантрабанда. Ці яно ў выніку спрацавала? Агульны, самы распаўсюджаны адказ – так.
Знікла сацыяльная глеба для канфлікту і грашовая, і нацыянальная. То бок і пратэстанты, і каталікі ходзяць надалей маршамі па Белфасту, час по час малююць свае графіці, але гэта ўжо все адбываецца без крыві. Сама Ірландыя стала перадавой эканамічнай краінай з узроўнем жыцця вышэйшым, чым у Ольстары. Урэшце Брытанія па Брэксіту выйшла з еўразвязу, а Ірландыя сказала: не, мы застаемся. Пры гэтым, што цікава і нават унікальна, мяжу так і пакінулі адкрытай. Ірландыя стала выдатным арыентырам для ольстарцаў. У пачатку 21 стагоддзя рост рэальнага нацыянальнага даходу на душу насельніцтва склаў 71%. Гэта на 20% вышэй, чым сярэдні паказчык па Еўропе. Сельская гаспадарка ў эканоміцы скарацілася да 5% за кошт павелічэння прамысловасці і сферы паслугаў. Ірландская мова не стала пануючай, там іх па-ранейшаму дзве. Гэтай мовай ірландскай карыстаецца меншасць, але калі ты палітык, то павінен ведаць яе і карыстацца. Плюс любая англамоўная шыльда абавязкова прадублявана па-ірландску. Жывая мова захавалася бадай у асобных кутках. У 2022 годзе гацігельская мова, так яна насамрэч называецца, атрымала статус афіцыйнай мовы ў еўразвязе. Урэшце, як не дзіўна, Ірландыя сёння арыентуецца наперш на Еўропу, то бок Брюссель, а зусім не на Лондан. З брытанцамі засталіся толькі дзелавыя адносіны. Ну і багатая гісторыя. Насельніцтва Ірландыі на вясну 2024 года, 2024, гэта 5 380 300 чалавек. Па ўсім свеце ірландцаў прыблізна 78 мільёнаў, толькі ў ЗША іх 36 лямаў. Важна, што ірландцы не гублялі ў эміграцыі свае тоеснасці і трымаліся разам. У іх можна намаляваць такі трохкутнік: мова, вера, традыцыя. Прычым мова адвальвалася першай у плане зносінаў, але заставалася як каштоўнасць і нацыянальны код. Спосаб, самы просты спосаб пазнаць сваіх. Важнай штукай для ірландцаў была гісторыя, паэзія, песні. Яно канструявала ідэнтычнасць. Там, дзе ірландцы сяліліся, гуртаваліся вакол касцёла, вакол пабаў, хадзілі да сваіх, зразумела. Ну і ўрэшце не забывалі традыцыю, як той жа самы дзень Святога Патрыка. Парады з гэтай нагоды праводзяцца паўсюдна ў ЗША, напрыклад. То бок, ірландцы нібы аказаліся выціснуты са сваёй зямлі і выкінуты за борт, але там, па ўсім свеце, іх не ставала менш, наадварот, ставала аб'ектыўна больш, і яны ставаліся мацнейшымі. І сваю тэму, і сваю павестку яны таксама распаўсюджвалі паўсюдна, дзе жылі. На працягу 20-го стагоддзя некаторыя вярталіся, у тым ліку з заробленымі за мяжой капіталам. Большасць, канешне, не вернецца ніколі, але захавае Ірландыю ў сябе і ў сваіх нашчадках. Нагадваю вам, мы канал «Загляне сонца». Ёсць адчуванне, што іхны ірландскі досвед павінен быць цікавы і нам. Але вы ўсё адно напішыце ў каментарах, што вы думаеце на гэты конт. Дзякую вам вялікі за прагляд, дзякую вам вялікі за донат. Усе адпаведныя спасылкі, калі вы хочаце далучыцца да каманды нашых супорцераў, ёсць у апісанні гэтага відоса. Мне ж застаецца сказаць, што давайце беларусець разам.